Што будзе, калі заўтра Беларусь пачне плаціць за газ і нафту па сусветных коштах, і рахунак за ацяпленне ў звычайнай беларускай кватэры вырасце ў некалькі разоў. А калі на запраўках не будзе паліва для аўтамабіляў і нават аўтобусаў? Што будзе, калі вываз адходаў стане немагчымым хаця б на некалькі тыдняў? Усё гэта не проста гіпотэзы і страшылкі, гэта рэальныя сцэнары, заснаваныя на аналізе дадзеных і мадэляванні. Энергетыка, транспарт, гарадская інфраструктура – тры ключавыя сектары, ад функцыянавання якіх залежыць жыццё кожнага беларуса. У новым даследаванні эксперты альянсу «Зялёная Беларусь» разгледзелі, як могуць развівацца крызісы ў гэтых сектарах, чаму яны могуць наступіць і якія наступствы яны прынясуць людзям, бізнесу і дзяржаве. Але гэта не проста дыягностыка праблем. Мы прапанавалі канкрэтныя крокі, якія можна пачаць рабіць ужо сёння. Меры, якія дапамогуць умацаваць устойлівасць, падвысіць надзейнасць, змягчыць уразлівасці. Крызіс перамагае той, хто гатовы да яго. І сёння ў нас яшчэ ёсць шанец падрыхтавацца. Прыходзьце на прэзентацыю даследавання «Інфраструктурныя сістэмы Беларусі. Устойлівасць і шокі» у суботу 27 верасня о 9 раніцы у аўдыторыю 1.405, каб разам абмеркаваць будучыню Беларусі.